Рады вітаць вас сёння 16 красавіка ў Бабруйску, Белшыны і госці футбалісты брэсцкага «Дынама». Вось бачым, зараз адбываюцца лёсаванне, вернее, шукае партнёраў, прасоўваецца крыху наперад. Вось такі дробны пас, Камароўскі, спроба была на Афанасенко, Афанасенко, добрая пазіцыя, удар, гол! І гэта ўжо першая хвіліна. Бабруйчане адкрываюць лік у гэтай сустрэчы. Михаил Афанасенко на першай хвіліне, фактычна ў першай атаке выводзіць бабруйскую дружыну наперад. Вось памыляюцца абаронцы, Торрес вырываецца ў штрафную. Ператрымаў крыху мяч. Торрес, зараз у бабруйчан ёсць магчымасць для хуткай контратакі. Закід туды на Матвеенко, але тут абаронцы, калі зараз самі не зразумелі адзін аднаго, Афанасьев выходит сам на сам з голкіперам. Удар, і это гол. Вось так, за 5 хвілін Михаил Афанасьев оформляе дубль. Віншуем. А зараз бачыце, як бабруйскія заўзятары віншуюць футбалістаў забітым голам. Сапраўды, там Герман не здолеў апрацаваць мяч. Камароўскі, Матвеенко пракінуў сам сабе. І там, мне здаецца, нічога не было. Вуглавы. Такая падача на далёкую штангу. Павел Назаренко, калі я не памыляюсь, так, кідае сюды, у цэнтр, прямо ў рукі Барысу Панкратаву. Такі закід на Віталя Булыгу. Віталь трымае мяч пад кантролем. Камароўскі. Афанасьев, і зараз можа, што, хітрик? Не, тут Дзімешка у апошні момант выратоўвае сваю каманду ад непазбежнага трэцяга мяча. Герман і Гаврилович. Назад. І ось дальні, бачым, удар Вадзіма Пабудзея з-за межаў штрафной. Брестская «Динамо». І гэта такі предвестник будучых непрыемнасцей. І зараз контратака. Комлев. І там Борис Панкратов. Хаця мяч до гэтага. Ух ты! Зусім крыху не хапіла. Так, Гаврилович. Вельмі небяспечна. Так, там Булыга на Матвеенко. Матвеенко пропускае мяч. Комаровский. Афанасьев и снова выход 1 на 1. И тут уже будет червоная картка. Тут без пытаний. Максим Чиж. Гэты штрафны удар. Не, Олег Карамушка. Карамушка, Булыга. Разыграли, Демешка. С таким апошнім дотыкам переправляе мяч. Оборонцы помылятся. Агар. Бачым, нешта так вельмі актыўна пачаў гуляць Вадзім Пабудзей. І кропка. Павел Демешка трапляе на газон. І Михайлаўскі указвае на 11-метровую адзнаку. Так, Демешка, Панкратов, удар, гол. 2-1. Менавіта з такім ось лікам сыходзім на перапынак. Брэсцкага «Динамо» Сергей Петрович Ковальчук. Футбалісты Белшын, дарэчы, падаюць зараз углавы удар. Тут Комаровский подал, спрабаваў канцавы прабіць, але мяч пайшоў вышэй варот. Дзічко кулакамі себе за спину, Торрес падхапіў мяч. І зноў штрафную. Пенька, Сквернюк прасоўваецца наперад. Ось скидывае Булыгі, Булыга назад на Комаровского. Комаровский можно бить. Мимо ворот. Вот так, моцным ударам пераводзіць гульню на левы бок. Там Герман трымае мяч. Такая серія фінтоў. Пабудзей скідвае на Назаранку, Назаранка. Там Матвіенко добра гуляе, так ззаді. Не дазволіў паўабаронцу брэсцкага «Дынама» біць. Ну а зараз контратака Белшыны. Гаўрылович. Афанасьев. Булыга. Так, Булыга. Есть магчымасць прабіць. Тут Дзічко вельмі добра гуляе. Галкіпер брэсцкага «Дынама». Сквернюк, Торрес. Якбы атака пошла другим темпом. Матвеенко. Можна біць. Но мяч трапляе у Віталя Булыгу. Ну а там бачым, Ігор Тиманюк парушыў правілы, і там его крыху падтрымлівалі, але все в межах правил. Дземешка. Перевод гульні на правый бок. Сідько. Так, мягко закинул Демешко, ну вот так. Але там было становище па-за гульнёй. Денис Дячко. Так, тут Комаровский в центре перехопил мяч. Ну, Дячко головой. Буранов. Булыга, удар по воротах. Ну и удар, гол! Віталь Булыга! Вельмі каварным ударам даводзіць лік забітых мячэй бабруйскай Белшыны да 3. Вось гэта ёсць вопыт. Мяч дакрануўся да газона і патрапіў у сетку. 64-я хвіліна. Булыга, Афанасьев. Прострел. Ну, тут уже Демешко блискуче гуляе на ближней штанге. Рамазан Исаев. Итак, ну а тут Виталь Булыга у штрафной. Матвеенко, удар. Ну и треба забивать. Ну, крыху перетрымал мяч. Антон Матвеенко, там падае Буранов. Назаренко. Ну, тут не атрымалось принять мяч. Удар, гол. Доиграл свой эпизод Павел Назаренко до апошняга и адзначыўся забітым мячом. І гэта брэсцкае «Дынама», якое гуляе ў меншасці. А Матвеенко. Зноў Матвеенко, такі рейд. По штрафной Комаровский, можно бить. Дячко. Отбивая мяч, Афанасьев. Матвеенко. И снова Сквернюк. Просовывается в центр поля. Прокидывает сам себе в штрафную. На 11-метровую отметку. Комаровский, удар. Ну и зусім малага не хапіла Дмитрию Комаровскому. У штрафную. Боротьба. Ну и там уже бачим. Зинович. Ну, так далеко наперад. Там подкатом. Добра гуляе на выходе. Ну а Павел Назаренко за такое может атрымаць и желтую картку. І такі закід у штрафную туды на Назаренко. Але не атрымае Павел мяч у межах поля. Не утрымал, но спрабаваў прабіць. Тут там Борис Панкратов быў на месцы. Нагадаю, Михаил Афанасьев сёння адзначыўся двумя забітымі мячамі, адпаведна, на першай і чацвёртай хвілінах. Мог забіць і у трэці раз, але Быў спынены ля штрафной. Комаровский, там добра открывается Шакуров. На Булыгу передача, Булыга, удар. І дубль оформляе Віталь Булыга у сённяшняй сустрэчы. З передачи Дмитрия Комаровского Віталь Булыга забивает четвертый мяч у складзе Белшыны ў гэтай сустрэчы. І робіць лік 4-2 на карысць бабруйчан. Ну и замена Факунда Самарьян за место Віталя Булыгі. Ну а вам я всем жадаю поспехаў у гэтым жыцці. Всего найлепшага, да новых сустрэч у Бабруйску на футболе.